сегодня свет, разрушенные памятники воинам-освободителям, героизация численности преступников, фальсификация исторических фактов Второй мировой войны. Беларусь – миролюбивая и открытая страна. Но наш исторический опыт наглядно показал, что дипломатия межгосударственного диалога не убедительна без наличия эффективной системы безопасности. Но несмотря на современные вызовы, праздничный парад, посвященный Дню Победы, сегодняшний наш парад – это не демонстрация силы, а дань памяти нашей героической истории. Солдаты, офицеры и генералы белорусской армии – наследники победителей. Вы сегодня пройдете в одном строю, как продолжатели славных традиций советских воинов. Покажете новые образцы вооружений военной техники, созданные уже на отечественных предприятиях оборонного сектора. Сделаете это в честь дедов и прадедов, которые завещали нам мирную страну. Наш святой долг – сохранить ее для будущих поколений, беречь проверенные в суровых боях единство народов. Беларусь, как и прежде, будет верна памяти Великой Победы. Победы, которая является общим достоянием республик бывшего Советского Союза. Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, история жизни вашего поколения – истинный пример мужества, доблести и духовного величия. Вы были и навсегда останетесь победителями. Сегодня мы склоняем головы перед памятью тех, кто отдал жизнь во имя нашего будущего. Благодарим тех, кто совершил трудовой подвиг. Обещаем беречь правду о той войне во славу героев, которые спасли многие народы от геноцида и рабства. Низкий поклон и безграничная благодарность вам за великую победу. Беларусь будет полной. Дорогие соотечественники, в этот торжественный день я хочу пожелать всем, прежде всего, крепкого здоровья, счастья и благополучия, мужества и стойкости в это непростое время. Пусть небо над Беларусью всегда будет мирным. Днем Победы! Ура!
начинается проходжанне войскаў урачыстым маршам. Традыцыйна шэсце на праспекце Машэрава адкрываюць яго самыя юныя ўдзельнікі, выхаванцы мінскага сувораўскага ваеннага вучылішча. І гэта сімвалічна, сувораўцы будучыня нашых узброеных сіл. Сёння тут навучаюцца юнакі з усіх куткоў нашай краіны. Іх аб'ядноўвае адна высакародная мэта – жаданне прысвяціць сваё жыццё служэнню айчыны, прыняць высокую адказнасць за лёс нашай радзімы. Гэта складаны шлях, які патрабуе працавітасці і гатоўнасці да самаахвяравання. Згодны парадны разлік, прадстаўлены навучэнцамі 8 кадэцкіх вучылішч і 2 спецыялізаваных ліцэяў. У іх навучаюцца каля 2000 юных патрыётаў, хлопчыкаў і дзяўчынак. Яны з упартасцю і настойлівасцю авалодваюць ведамі, імкнуцца вырасці моцнымі і смелымі, каб прынесці славу і пашану нашай радзіме, папоўніць афіцэрскі корпус нашай краіны. Трибунами стяг перамоги, державный стяг Республики Беларусь и стяг СССР, держава, якая внесла основную уклад у перамогу над нацизмом. За ими штандарты фронтов, якія вызваляли Беларусь. И стяги партизанских бригад излучэнняў, якія символизуюць усенародный характер борьбы белорусского народа с оккупантами. Даніну павагі пакаленню вялікай перамогі праходзіць парадны разлік курсантаў агульнавайскавога факультэта ваеннай акадэміі ў форме воінаў чырвонай арміі часоў вялікай айчыннай вайны. Вырашальны ўклад у разгром фашысцкай Германіі ўнесла шматнацыянальная чырвоная армія. На ўсходнім фронце разгромлена больш за 600 нямецкіх дывізій, знішчана асноўная частка ваеннай тэхнікі і зброі вермахта. У строі ўнукі і праўнукі беларускіх партызан, якія ўнеслі значны ўклад у вызваленне нашай радзімы. За гераізм і павагу, праяўленыя ў барацьбе супраць нямецка-фашысцкіх акупантаў у тыле ворага, каля 140 тысяч беларускіх партызан і падпольшчыкаў узнагароджаны ордэнамі і медалямі СССР. Фашыстым маршам з баявым сцягам ваеннай акадэміі праходзіць парадны разлік афіцэраў факультэта генеральнага штаба і прафесарска-выкладчыцкага складу ваеннай ВНУ. Выпускнікі факультэта сёння праходзяць службу ва ўсіх органах ваеннага кіравання, злучэннях і воінскіх часцях узброеных сіл і іншых дзяржаўных органах сістэмы гарантавання бяспекі. Перад трибунамі курсанты факультэта сувязі і аўтаматызаваных сістэм кіравання ваеннай акадэміі. Узнашальвае парадны разлік начальнік курсу капітан Мікалай Хазянін. Па выніках мінулага года падраздзяленне пад кіраўніцтвам афіцэра прызнана лепшым у ваеннай акадэміі. Да трибун набліжаецца парадны разлік курсантаў факультэта ракетных войскаў і артылерыі ваеннай акадэміі. Падчас навучання курсанты асвойваюць усе ўзоры артылерыйскіх і ракетных сістэм, якія ёсць на ўзбраенні беларускай арміі, у тым ліку найноўшую рэактыўную сістэму залпавага агню «Паланэс». На маршы парадны разлік курсантаў ваенна-тэхнічнага факультэта ў Беларускім нацыянальным тэхнічным універсітэце. Факультэт ажыццяўляе падрыхтоўку афіцэрскіх кадраў па 5 тэхнічных спецыяльнасцях для ўзброеных сіл і іншых сілавых структур. Узначальвае парадны разлік начальнік курсу майор Александр Арлашоў. У парадным строі разлікі сухапутных войскаў, перад трибунамі сцяг сухапутных войскаў і парадны разлік 120-й асобнай гвардзейскай механізаванай брыгады. У гады вялікай айчыннай вайны злучэнне прайшло гераічны баявы шлях ад Сталінграда да Берліна, удзельнічала ў вызваленні Беларусі. 8 ваенных удастойны вышэйшай узнагароды радзімы звання Героя Савецкага Саюза.
До трибун наближаются военные 11-й особной гвардейской механизованной бригады. Солдаты, сержанты и офицеры славутого Злушения примали удел у Курской битве, вызволении Украины, Польши, битве за Берлин. Свыше 23 тысяч узнагороджены орденами и медалями, 45 гвардейцев удостоены высокого звания Герой Советского Союза.